Валанцёрку Чырвонага Крыжа Паліну схапілі на вуліцы за нібыта пікетаванне на галаве ў выглядзе бела-чырвонай павязкі. Мы шли по этой улице, остановился бус побач з нами, вышли двое хлопцаў у чорным і сказали: «А пойдемте-ка сюды з нами». І пасадзілі на 15 содняў разам з мужам. У турме іх катавалі. Я зразумела, што нас 24 чалавекі ў шасцімеснай камеры. Салідарныя беларусы адгукнуліся і падтрымалі Паліну і Дзяніса, ажыццявіўшы іх маленькую мару. Прывітанне. Мы планавалі з мужам перарабліваць кватэру, нам трэба была дапамога дызайнераў, з чым мы звярнуліся да вас. І вельмі шмат людзей адклікнулася на наше запытанне. Гэта былі і людзі з Мінску, дызайнеркі, і з Варшавы, нават з Ізраілю. І нам прапанавалі шмат цікавых нейкіх ідэй, якія мы нават не разглядалі дагэтуль, хаця ў нас ужо быў гатовы праект, але ж нам усё роўна прапанавалі, дзе што можна палепшыць і дзе лепей зрабіць якія колеры. І дзякуй вам вялікі за гэту дапамогу. Я хотела помочь девушке, которая пострадала, из солидарности, вложить такой свой маленький вклад в наше общее дело, поддержать ее морально, чтобы она ощущала поддержку нашего белорусского общества со всех сторон и с моей профессиональной деятельности, потому что ты можешь делать и дать только то, что ты умеешь. Поэтому я здесь и с удовольствием ей помогаю. Здравствуйте! Еще раз. Добрый вечер. Так, вас... О, теперь вас видно. Алло. Да. И даже Всё слышно. отлично, и звук даже хороший. Звук отлично. Да, теперь слышно хорошо? Да. Отлично. Супер. Наконец, все сложилось. В интернете мы увидели ваш запрос на то, что разыскивается человек, который мог бы помочь. И мы сразу, не раздумывая, согласились. Я просмотрела весь проект, так что если у вас какие-то вопросы, вы задавайте, постараюсь на все ответить. Гэта цудоўна адчуваць, што ты не адзіны у свеце, у краіне, і што вакол цябе заўсёды ёсць людзі, якія гатовы дапамагчы просто так, просто зараз прыйсці да цябе, нешта зрабіць для цябе, каб адчуць таксама гэтае цяпло іншага чалавека. І ты, калі думаеш, што вось усё дрэнна, ты адзіны, ты ў такім становішчы, што недзе ўжо ўсё, канец хутка прыйдзе да цябе, а тут ты разумееш, што вас настолькі шмат, і кожны дзень ты сустракаешся з тымі людзьмі, якія могуць пайсці з табою побач і падтрымаць цябе ў любы момант. І гэта цудоўна. Мы в Варшаве живем уже 9 лет, и вот эта солидарность, она начала чувствоваться только с этого года, с прошлого года. Но это не потому, что ее не было до этого в белорусах, а просто потому, что белорусов не было так много. Может быть, в нашем круге знакомств не было так много белорусов. Но вот в этом году эта солидарность, она просто как волна какая-то на людей нахлынула. Это просто, не передать словами, насколько люди люди. Спасибо вам большое. Спасибо большое, да. Если что, вы можете всегда писать, звонить, без проблем всегда отвечу. Если что-то надо будет по проекту, где-то там, может, со строителями что-то обговорить или что, так что можете всегда набирать, всегда помогу. Калі вы хочаце дапамагчы іншым нашым героям, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна. Лістуйце да нас. І галоўнае, памятайце: беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога.